Будем пачынаць роўна 20:00. Хто спозніцца, той далучыцца крышачку пазней. А, я мяркую, што вы чакаеце, што зараз будзем абгаворым вынікі візіта Ціханаўскай, але насамрэч, я б сказаў, што працэсы крышку больш шырэйшыя, дзе візіт Святланы Ціханаўскай у украінскую сталіцу ёсць толькі адным з пазлаў, які важны, несумнеўна важны, але ён не ёсць ключавым і вырашальным. І шмат у чым гэтая падзея адбылася альбо была спрычыненая шэрагам іншых падзеяў. Чаму так? Ну, прапаную разабрацца. Для тых, хто першы раз на стрыме, адразу коротка па правілах. Стрым дзеліцца прыкладна на дзве паловы. Першую палову кажу я, другая палова адказвае на пытанні па меры іх, скажем так, надыходжання. Пытанні ад спонсораў канала на Ютубе, на гэта пытанне адказваю ў першую чаргу. На пытанні спонсораў на Патрыоне, дарэчы, вось спасылачка на Патрыон, буду ўдзячны за падтрымку і на гэтай платформе таксама, ну, па меры таго, наколькі я гэтых людзей пазнаю, таму што некаторых уже пазнаю і там, альбо па ніках, альбо па стылю камунікацыі, бо ў Патрыоне ёсць адна з опцый, што можна проста-напрост перапісвацца. І з часткай патронаў я гэта раблю. Па каментарах, па спрэчках, па дыскусіях каментаваць могуць падпісчыкі канала з гісторыяй падпіскі ад 5 хвілінаў, таму калі хочацца задаваць пытанні або ўдзельнічаць у дыскусіі, запрашаю, просто падпісвайцеся, праз 5 хвілін у вас адкрываецца магчымасць для каментавання. У каментах настойліва прашу быць максімальна карэктным адзін да аднаго. Маёй асобы гэта не тычыцца. Гэта азначае, што мяне можаце клясці любымі словамі, як вам захочацца. Таму, але адзін з адным, ну, нам варта вучыцца размаўляць. Што ж, цяпер паехалі. Ітак, чаму я кажу, што візіт Святланы Ціханаўскай гэта адзін з элементаў? Ну, пачнем з працягу амерыканскага трэку. Скол анансаваў свой візіт у Менск, які пакуль не адбыўся, але у Менску прайшла, ну, гэта можна назваць, прашу, элемент рэлігійнай дыпламатіі, калі адзін з досыць уплывовых амерыканскіх пастараў наведаў пратэстанцкі фэст, прычым гэты пратэстанцкі фэст, ну, даруйце, калі ласка, на чужоўкай арэне, я штось не памятаю, калі апошні раз на вялікай пляцоўцы ў Менску ўлады дазвалялі падобныя мерапрыемствы. Ну і плюс сустрэча з самім Лукашенка, гэтак далей. Далей было, на відэо я казаў, што Злучаныя Штаты Амерыкі будуць сціснуць на Літоўскую рэспубліку, на Польшу, магчыма, на Ўкраіну, датычна адкрыцця транзіту беларускай калійкі. Прызнаюся, я памыляўся з тэрмінамі, асабліва што да Ўкраіны, таму што таксама і ў СМІ быў ліст, калі ад дзярждэпа, дзе дзярждэп прасіў гэтыя тры краіны пераглядзець. Па Ўкраіне, шчыра кажучы, для мяне шмат у чым гэта было нечакана, таму што я не думаў, што Штаты будуць так выкручваць рукі, бо лагічна было б дачакацца замарозкі вайны, а не рабіць гэта падчас расійскай. Тым не меней, ёсць зварот, і так, натуральна, на яго афіцыйнай рэакцыі не будзе, маю на увазе публічнай, але ёсць пэўны перамоўны трэк. Наступнае. У Менск да Лукашэнкі затэлефанаваў Макрон. З аднаго боку, так, ён казаў пра недапушчальнасць эскалацыі, але звярніце ўвагу на прэс-рэліз французскага боку, на апошні абзац, дзе ён заклікаў там ліку аднавіць дыялог з еўрапейскім саюзам, яшчэ раз, аднавіць дыялог. І паралельна з гэтым у самой Украіне рэзка паднялі стаўкі, пачалі казаць пра пагрозу з боку Украіны. Прэзідэнт Зеленскі досыць рэзка і яго натачэнне выказваліся і наконт Лукашэнкі. І, ў прынцыпе, беларуская тэма апошні 2 тыдні настала, скажем так, досыць заўважнай у украінскім інфармацыйным полі, нават без прывязкі да Ціханаўскай. Кажу, што вот да гэтага пра пагрозы, пра сцэнарый быццам нападу, пра
расійскі ўплыў і гэтак далей. Думаеце, зараз будзе пра Ціханаўску? Не, яшчэ не пра Ціханаўску. Наступны этап гэта выказванні прадстаўнікоў групы Бабарыкі, ну та ж сама Марыя Калеснікава, якая таксама сваім выказваннем супраць чаго выступалі і некалькі разоў артыкулявала сваю пазіцыю, у тым ліку па дыялогу, гэта таксама можна ўспрымаць як сведчанне актывізацыі яшчэ адной палітычнай групы унутры, ну скажем так, як беларускай дыаспары, якая будзе спрабаваць увайсці, назовем так, у беларускі палітычны працэс, у тым ліку унутры краіны. Ну, вызваленне Анджэя Пачобута адбылося крышку раней, але таксама тут можна ўзгадаць і ролік было кіраўніка польскай разведкі і дыскусію, якая пачалась пасля гэтага наконт механізму магчымасцю працы з Лукашэнкам. І нарэшце апошні этап гэта ўжо візіт Святланы Ціханаўскай. Яшчэ раз, усе гэтыя падзеі яны цесна ўзаемазвязаныя. І сам візіт, так, гэта несумнеўны поспех каманды Святланы Ціханаўскай, што адбыўся, што яго сустрэлі, але сам візіт быў бы немагчымы, у гэтым я ўпэўнены, без шэрагу папярэдніх падзей. Давайте разбирацца па парадку. Итак, з пункту гледжання перамоўных трэкаў. Амерыканскі перамоўны трэк працягваецца. Падабаецца, камусь не падабаецца, і цалкам можа быць, што Злучаныя Штаты Амерыкі будуць уваходзіць у беларускую калійную галіну. Таму што зацікаўленасць ёсць, плюс я хочу нагадаць, што з восені мінулага года калійныя ўгнаенні яны увайшлі ў пералік так званых стратэгічных матэрыялаў для Злучаных Штатаў Амерыкі. І калі мы чытаем амерыканскую стратэгію нацыянальнай бяспекі, там чорным па белым напісана не пра каштоўнасць, а пра то, што Злучаныя Штаты Амерыкі маюць гарантаваць сабе доступ да рэсурсу, адпаведна, абарону ўласных. Таму на гэтым гачку, у прынцыпе, гэта ўсё часткова звязана, таму што тут пытанне не толькі калійкі, яшчэ раз паўтару, што для ЗША гэта пытанне сярод іншага працягу той палітыкі, якую вялі Злучаныя Штаты Амерыкі падчас першай кадэнцыі Дональда Трампа. Гэта асцярожнае пашырэнне поля для манеўру афіцыйнага Мінску і назірання таго, ці атачэнне Лукашэнкі карыстаецца. Таму маем першы, скажем так, гэты трэк, які будзе працягвацца, і хутчэй за ўсё візіт Кола адбудзецца на працягу бліжэйшага месяца, гэта даклад. Чаму зараз не адбыўся? Ну, штосьці мне падказвае, што па пэўных пунктах ідзе досыць актыўны гандаль, і зараз гаворка ў тым ліку па грашу. Другое пытанне, еўрапейскія трэкі. Польскі трэк ён спрычынены наяўнасцю амерыканскага, і палякі досыць разумна ацэнілі сітуацыю яшчэ у весну 2025 году, паднялі стаўкі, таму што давайте узгадаем рыторыку Польшчы якраз такі зімы весны 25 года, от пачатку года, калі ў Варшаве казалі пра вайсковую менавіта небяспеку з боку Беларусі, пра атаку на Сувалскі калідор, былі досыць рэзкія выказванні ў бок Лукашэнкі, пасля было перакрыццё транзіту, было прыцягненне Кітаю якасці яшчэ аднаго з пасярэднікаў, міграцыйны крызіс скончыўся, далей пачаліся кантакты, якія так, пры пасярэдніцтве або там ускосным удзеле амерыканцаў, але ўрэшце рэшт яны скончылись вызваленнем Анджэя Пачобута, знакавай асобы для Польшы, і дакладней абменам Анджэя Пачобута, і у тым ліку, ну калі можна так сказаць, пачаткам дыскусіі сярод польскіх палітыкаў, ці варта ўжо зараз выводзіць трэк кансультацыі ці перамоўнай в публічную плоскасць. Літоўская рэспубліка. Аналагічная сітуацыя, пэўныя кантакты ёсць, пакуль што не публічна. І тут пытанне ўзнікае па Украіне. Раптам Украіна падымае стаўкі досыць рэзка, прычым так відавочна значна больш рэзка, чым гэта было нават паўгады таму, выступае на беларускі тэмат. На першы погляд падаецца дзіўна, ідзе рассінхрон быццам бы з Польшай і Літвой. Насамрэч нічога дзіўнага.
І гэта звязана якраз такі вось з гэтымі перамоўнымі трэкамі, якія ідуць. І ў тым ліку, дарэчы, са званком Макрона. Ну, пра яго крышку пазней. Чаму пачалося падвышэнне ставак з боку Украіны? Для таго, каб зразумець, я хочу нагадаць актывізацыю спробаў заключыць некую дамову ці дамоўленасці пра спыненне вагню, так званы план Вітхафа. Ну, де-факта план Дмітрія Вітхафа, калі напрыканцы 25-го года Украіне вельмі моцна выкручвалі рукі, і пасля з дапамогай еўрапейскіх партнёраў Кіеў неяк выруліў, каб яку не прымушалі падпісаць яўна прарасійскі альбо край выгадны Расіі прям. Прычым тут Беларусь? І вот тут вельмі важная рэч. Па Беларусі 27 пункт з 28, што пагадненне будзе юрыдычна абавязковым, а за яго выкананнем будзе сачыць Рада міру на чале з Трампом. Яшчэ раз, Рада міру. Открываем Раду мира и глядим, ці ёсць там рэспубліка. Раз. Другое, у гэтым же самым пункце ёсць пункт про аднаўленне краіны. І, скажем так, заморожены расійскія актывы. Гэта пункты пачынаючы, гэта пункты 12 і далей. Асабліва 14 пункт, што 100 мільярдаў даляраў замарожаных расійскіх актываў, яны з 300 прыблізна, яны ідуць пад кіраўніцтвам Злучаных Штатаў Амерыкі і інвестуюцца пад кіраўніцтвам Злучаных Штатаў Амерыкі пад наглядам Рады міру. І вось цяпер уявім, што на ўкраінскім баку ніякай камунікацыі па беларускім накірунку няма. І раптам Украіну прымушаюць падпісаць такое пагадненне вось з гэтымі пунктамі. Не наконт там тэрыторыі, для беларускі фактор важны ніжэй вось у гэтых 14 і 27 пункце. І тады атрымліваецца вельмі цікавая пастка для украінскіх элітаў, што фактычна Рэспубліка Беларусь уваходзіць у пул краінаў, якія сочаць за выкананнем пагаднення, займаюцца аднаўленнем Украіны. Узнікае пытанне, а дзе тут адказнасць за саўдзел в агрэсіі? А дзе тут украінскі інтарэс? Фактычна тады Лукашенко са сваімі бізнес-інтарэсамі ён на плячох Трампа заязджае на украінскі рынок. З пазіцый моцных. Ну, мякка кажучы, гэта для Украіны крышачку нелагічна. Для Украіны гэта крышачку небяспечна. Ці можна зрабіць неяк па-іншаму, калі ёсць амерыканская традыцыя, ці можна плесці свае інтарэсы. І тут украінскія эліты проста глядзяць на польскі прыклад. Яшчэ раз, я не дарма казаў таймінг па польскаму прыкладу. Размовы пра вайсковую пагрозу, наступнае пытанне, гэта вельмі рэзкая рыторыка, наступнае пытанне эскалацыі, пасля дээскалацыя. Гэта вот, дарэчы, тое, што рабіў таварыш Грамыка, у савецкі час міністр замежных спраў Савецкага Саюза. Гэта была ягоная любімая фраза дээскалацыя праз эскалацыю. І фактычна гэтым карыстаецца Расійская Федэрацыя, гэтым скарысталась Польша, зараз гэтым жа карыстаецца Украіна. І вот па таму, як гэта ідзе, гэта я б не казаў, што гэта вот выключна хатняя загатоўка Кіева. Такое ўражанне, што проста ёсць перад вачыма польскі канспект, і вот па пунктах, ставячы галачкі, гэта адбываецца. З гледзячы украінскіх інтарэсаў. Гэта лагічна, гэта патрэбна, гэта правільна. Таму што калі ты падвышаеш стаўкі, ты дэманструеш, што у цябе ёсць прэтэнзіі да іншага боку. І што проста заскачыць на плячок Трампа не атрымаецца. Ты гэта дэманструеш як у дадзеным выпадку Лукашэнку, так і атачэнню Трампа. І можа атрымацца такая сітуацыя, як з палякамі. Што да, ёсць два трэкі, яны звязаныя, але назваць іх там польскаю залежным ад амерыканскага не. То бишь Польша здолела уплесці уласныя інтарэсы ў перамоўны працэс. Для Украіны гэтае ж заданне стаіць цяпер. Яна ідзе дзейнічае тым алгарытмам, які працаваў. Другі складнік. І тут ужо вяртаемся да званка Макрона. І так, ёсць польскі трэк,
ёсць амерыканскі трэк, Украіна спрабуе паклікаць на размову Лукашенко. Дарэчы, Лукашенко ж ужо даваў сігнал, што гатовы да размовы, што кшталту я магу прыехаць в Кіев. Ну, наўрад ці его в Кіеве прымуць, ну але як бы там ні было. Званок Макрона. Так, я разумею, што частка, назовем так, дэмакратычнага палітычнага актыву скажа, што гэта была проста пагроза і нічога болей. Але яшчэ раз, апошні, і што з Лукашэнкам ніхто размаўляць не будзе. Апошні абзац чытаем, што аднавіць дыялог з Еўрапейскім Саюзам. Там няма нейкіх перадумоваў, гэтак далей. Там проста, што хлопче, давай пагаворым. І гэта запрашэнне, дыялог гэта размова двух. Гэта не азначае, што Лукашенко адпетляў ад адказнасці, не. Гэта азначае, што пачынаецца артыкуляцыя прэтэнзій бакоў адзін да аднаго. На пачатку, скажем так, на непублічным узроўні з магчымым выхадам у публічны. Пазіцыя Францыі таксама цалкам лагічная, таму што калі ёсць трэкі ва ўсходняй Еўропе, ёсць амерыканскі трэк, калі раптам Беларусь выскоквае на нейкі новы фармат супрацоўніцтва з ЗША і гэты фармат навязваць часткі краін Еўрапейскага Саюза, дзе голас старой Еўропы. Тым болей, што Францыя актывізавалася, яна ўваходзіць у Польшу, яна актывізавалася ў Арменіі. Для французаў гэта таксама важна прадэманстраваць сваю знешнепалітычную суб'ектнасць і гатоўнасць увязвацца у тым ліку ў рэгіянальную праблематыку на еўрапейскім кантыненце. Таму гэта асобны трэк. Асобны трэк яшчэ, які рыхтуецца, гэта нямецкі. Ну, пра яго зноў-такі крышку пазней. Вяртаемся зараз да Ўкраіны. І так, да пазліка дадаецца, што можа пачацца яшчэ размова і Францыі. І з пункту гледжання Кіева, давайте так, могуць дамовіцца па замарозкі вайны на ўмовах штату. Штаты самі ціснуць на транзіт. А калі дамовяцца яшчэ еўрапейскія краіны? Таму што ад штатаў Украіна залежыць зброі, ад еўрапейскіх краінаў грашыма. Бо нават у бюджэце Украіны на 2026 год, калі палова расходнай часткі бюджэта, гэта закладзена, што гэта дапамога да еўрапейскіх краін. І гэта вельмі добры інструмент прымусу да выканання некаторых рашэнняў. Тыповейшы прыклад гэта аднаўленне транзіту расійскай нафты па нафтаправоду Дружба. Зноў-такі, без артыкуляцыі ўласных прэтэнзій, без падвышэння ставак з гэтай пасткі не выйдзеш. Таму для Украіны лагічным з'яўляецца падвышэнне ставак, каб пачаць альбо упрэсці свае інтарэсы у еўрапейскі трэк, калі такое пачнецца, альбо пачаць свой уласны трэк. Яшчэ раз, тут проста голая рацыянальнасць. І нарэшце яшчэ адна частка, асабліва апошніх хваль перад прыездам Ціхановскай размовы пра вайсковую пагрозу з боку Беларусі. Ну, можна казаць пра супадзенне альбо што-небудзь яшчэ. Спагугліце, калі ласка, украінскую прэсу на тэму кааператыў Дынастыя, Кіеў. Гэта там можна Ермак, Міндзіч і гэтак далей. І гэта наконт будаўніцтва на беразе Днепра, ну, такіх невялічкіх маёнтачкаў. Гэты скандал он вельмі моцна біў па прэзідэнту Зеленскаму, вельмі моцна. Але падняццё беларускай тэмы зрабіла вельмі цікавы эфект, што гэты скандал застаўся, назовем так, у палітычна актыўнай групе. Ён не пайшоў на ўсё грамадства, не апусціўся ніжэй, вот як у Украіне кажуць, на пересечнага украінца, таму што пагроза новага ўварвання з боку Беларусі на хвалюе болей. Таму гэта яшчэ унутрыпалітычныя пэўны разбор. І вось на ўсім гэтым, нават проста папярэдняя перадгісторыя, калі мы гаворым пра падвышэнне ставак, так ці інакш, яно мусіла завяршыцца візітам Ціхановскага. Што, ў прынцыпе, зараз і адбылося. Пры гэтым гэты візіт з аднаго боку ён, вот тут трэба яшчэ раз зняць капелюх перад тымі, хто з боку офіса Святланы Ціхановскай яго рыхтаваў. Яны выклались па поўнай, максімальна шчыльна упакавалі і гэтак далей. З пункту гледжання Украіны таксама, чаму гэта пакуль што дэманстрацыя для афіцыйнага.
Ну тут давайте паглядзім на такую рэч, як дыпламатычны пратакол. Як бы не спрабавала атачэнне пані Святланы называць там абраны прэзідэнт, прэзідэнт-элект, ніводнага разу гэта не прагучала з вуснаў на сустрэчах афіцыйных асоб. Сустрэча ў МЗС. Звычайна на такіх сустрэчах па пратаколу мусіць стаяць 2 сцяг на стале. Сцягоў няма. Сустрэча з прэзідэнтам не ў кабінеце прэзідэнта, не на банкавай, а на кангрэсе, скажем так, кіраўніком мясцовага самакіравання. Прычым тут таксама трэба разумець, што в Украіне ёсць асацыяцыя мест Украіны, ёсць гэты кангрэс, гэта дзве структуры, якія крышку канкуруюць між сабою, у тым ліку за кошт таго, што мэры гарадоў падзелены паводле палітычных упадабанняў. І прэзідэнт Зеленскі спрабуе сфармаваць свой пул, што называецца мясцовай улады. Не беспаспяхова, там ёсць пэўны поспех, але другі бок таксама досыць актыўны. Фактычна, і тут гэта было выкарыстана ва ўнутранай, скажем так, ва ўнутраных разборках, але сустрэча нават 30 хвілін, нават гадзіна, нават 2 размовы у куларах кангрэса мясцовага самакіравання крышку адрозніваецца па свайму фармату і статусу ад прыёма ў працоўным кабінеце прэзідэнта Украіны. Ад пратакольнага прыёму. Таму ці магчыма было выцягнуць якраз такі фармату такого вызнання, я не думаю, што з першага разу. Таму што з першага разу яшчэ раз атачэнне Святлана Ціханаўская зрабіла ўсё, што магло. Ці пойдзе Украіна на наступны крок, таксама паглядзім. Але станам на сёння ёсць кантакты агучаныя, ёсць дэкларацыі пра супрацоўніцтва, хутчэй за ўсё, пэўнае супрацоўніцтва, яно будзе, прынамсі, палітычнае. Казаць, што на цяперашні момант Святлана Ціханаўская становіцца адзінай прадстаўніцай, я бы не браўся. Яна вельмі важная, будзе важка вагавіком. Але Украіна таксама аказваецца скажем так, унутры Украіны ёсць прынамсі 3 цячэнні, якія складаюцца з беларусаў. Адно гэта тое, што зараз ідзе праз офіс Святланы Ціханаўскай. Другое тое, што аформлена і з тым жа самым уваходам у кабінеты, гэта то, што пры падтрымцы некаторых украінскіх паліттэхнолагаў робяць асацыяцыю беларускіх, скажем так, грамадзян Украіны беларускага паходжання, фактычна беларускай нацыянальнай меншасці. Той ж сам Алексей Францкевіч, як прадстаўнік, як лідар. Яны структураваныя, яны маюць юрыдычны статус, яны маюць свае кантакты, яны ідуць фактычна паралельна калёнай. Трэцяе, гэта групы на базе валанцёраў, ветэранаў і так далей, якія перыядычна кантактуюць з тым, але рана ці позна гэта можа ўзнікнуць яшчэ адзін, скажем так, адзін цэнтр яднання, яшчэ адна група. І фактычна для украінскага кіраўніцтва ставіць да кагосьці аднаго і не працаваць з усімі іншымі, гэта пэўны выклік унутры краіны. Таму што яшчэ раз, так ці інакш кантакты будуць падтрыманы з усіма. Таму у дадзеным выпадку, Святлана Ціханаўская, она, назовем так, паспрабавала засталбіць свой сегмент. У яе гэта атрымалася на знешняй палітычнай полі. Так, ёсць Святлана Ціханаўская. Тут вяртаемся да такой цікавай рэчы. І тое, што я казаў і ў прагнозе, тое, што казаў пра магчымасці транзіту, кажучы, што беларуская палітычная сістэма гэта іранская, гэта магчымасці, умоўна кажучы, размоваў, альбо нават як і аб'яднаны пераходны кабінет, іншыя структуры, якія гавораць пра у будучым некі круглы стол з апазіцыяй, як магчымасць выйсці з тупіка палітычнага, пытанне, хто будзе сидзець за гэтым столом. І тут мы маем яшчэ адзін трэк і маем яшчэ аднаго суб'екта. Умоўна кажучы, нямецкі трэк, і гэта група бабарыкі, якія пасылаюць у Менск сігналы, што яны гатовыя. І тут можа скласціся таксама вельмі цікавая рэч, што на момант нейкіх зменаў у Беларусі для атачэння Лукашэнкі будзе выгадна паклікаць палітычных апанентаў, нават тых, хто адсидзеў, тых, хто прайшоў праз рэпрэсіі,
і з імі пачаць размову. Але гэты палітычны апанент гэта не будзе Ціханаўская. Гэта будзе Бабарэк. Допустим. Вельмі зручны спарринг-партнер, вельмі зручны суразмоўца і не канфліктны як для маскалёў, так і для немцаў. Оля, гэта яшчэ адзін, скажем так, фактар, які будзе ўплываць на унутрыбеларускія разборкі і на працэсы ў дыяспоры. Ёсць яшчэ проста апаненты, які не любяць Лукашэнку, не любяць Ціханаўскую і не любяць Бабарэку, але гэта купа маленькіх арганізацый, ну, частка з гісторыі, частка без гісторыі, але яны не маюць, умоўна кажучы, адзінага цэнтра яднання, цэнтра зборкі. Таму колькасна гэта шмат. З пункту гледжання ўплываў тут і цяпер гэта мала, таму што калі ў цябе няма, умоўна кажучы, тут не гаворка пра там адзінага лідара, фюрэра, як заўгодна. Тут гаворка проста менавіта пра нейкі цэнтр яднання, нейкую інстытуцыю ці уведзены ў ранг інстытуцыі механізм прыняцця рашэнняў, механізм каардынацыі паміж такімі малымі групамі. Калі гэтага няма, цябе не чуюць. Таму маем яшчэ, скажем так, патэнцыйна падрастаючую таксама трэцюю яшчэ групу, але пакуль што яна, ну так, у стане, эмбрыёнам сказаць нельга, но але ў стане, скажем так, таго, што нараджаецца пакуль што. І яно можа нарадзіцца, можа не. Але заўважце, што ўсе гэтыя працэсы яны сыходзяцца на адным, скажем так, часовым прамежку. Фактычна разгартанне ўсіх вось гэтых ліній знешнепалітычных, амерыканскай, польскай, літувійскай, працяг размовы Макрона, унутрыбеларускай актывізацыя офіса Ціханаўскай, актывізацыя, скажем так, нямецкага трэку, унутрыукраінская разборка, ўсё гэта сыходзіцца на якраз такі гэта лета, гэта восень. Таму можна сказаць, што ў Беларусі даўно не было такой сітуацыі, альбо будзе вельмі гарачы палітычны сезон пасля вельмі доўгай паўзы. Скажу такім чынам. І гэта сапраўды тое, што будзе давацца ў знакі, тое, што будзе вызначаць працэсы ў Беларусі 27-28 год. Пытанне, калі вяртацца ўжо менавіта да візіта пані Святланы Ціханаўскай да Кіева. То, што атрымаў. Ну, для атачэння Ціханаўскай сам візіт сустрэчы з Зеленскім і адкрыццё прадстаўніцтва ў Кіеве і дэкларацыя, што мы працуем разам, гэта ў нейкім сэнсе такі дадатковая палітычная падтрымка альбо дадатковы такі моцны каменьчык у падмурак сваёй палітычнай гісторыі, таму што гэта адказ часткі еўрапейскіх лідараў, а навошта далей падтрымуюць Ціханаўскую. Таму што мы з Зеленскім. З пункту гледжання фінансавання. Так, частка, ну, ўжо праходзілі, абмяркоўвалі і па розных тэлеграм-каналах праходзіла, што на будучы год менавіта на беларускі накірунак будзе выдзяляцца менш грошай ад еўрапейскіх грантадаючых арганізацый. Але ж на супрацоўніцтва, умоўна кажучы, Беларусі і беларускага боку і украінскага гэта іншыя праграмы. І гэта магчымасць пэўнай меры выйсці з фінансавага крызісу альбо не дапусціць. Таму давайте так, калі вельмі цынічна, гэта таксама і пра грошы. Што для Ўкраіны? Для Ўкраіны з аднаго боку, так, гэта зняццё такога, яно далёка не ключавое, але пытанне, якое часта густа задавалі Зеленскаму, ці ты там за дэмакратычнай каштоўнасці, ці не, асабліва прадстаўнікі ўсходняй Еўропы, Польшы, там Літвы, там чаму не сустракаешся з Ціханаўскай? Вот зараз гэта пытанне знята. Пытанне тактычнага выкарыстання атрымалася. Пытанне, скажем так, нагнаць страх на Лукашэнку таксама. Пэўнай мерай так. Ну, прынамсі, раздратаванне у Лукашэнкі, калі он не выказваў, то будзе. Запрасіць таго на дыялог? Так. Тым болей, што, яшчэ раз паўтарусь, прыняць прынялі, але вот да верхняй мяжы, каб немагчыма было адступаць, не давялі. Вот
тут вось гэта тонкасці пратакола сцяжкі, дзе сустрэўся гэтак далей. Таму магчымасць зрабіць крок назад, она заўсёды ёсць. Вот. Мне зараз частка украінскай аўдыторыі да беларускай скажа, не будзе Зеленскі размаўляць з Лукашэнкам ніколі. А разумееце, пытанне ў чым, што допустим ёсць такая рэч, як заканчэнне вайны. Замарозка вайны дакладна. Замарозка вайны адбываецца ў фармаце размовы прэзідэнтаў Украіны і Расійскай Федэрацыі. А калі пры гэтым не размаўляць з Беларусю, то бишь тебе ёсць прэтэнзіі выказаны да Расіі, у Расіі ёсць прэтэнзіі выказаны да цябе, ёсць некае рашэнне. А на беларускам накіруецца. Таму з тымі асобамі, гэта не абавязкова будзе Лукашенко, з тымі асобамі, якія будуць знаходзіцца у руля у Беларусі, размова з Кіева, як мінімум на момант заключення сделкі па замарозкі вайны і пытанне, што рабіць далей. Пэўныя кансультацыі магчыма і раней. Што не азначае легітымізацыі, перагорнутай старонкі і гэтак далей. Не, гэта выказванне сваіх прэтэнзій і перавод гэтага ўсяго ў рэжым дыялогу, рэжым перамоў. Ці могуць беларускія дэмакратычныя сілы, прычым тут я маю на ўвазе усе групы, усе хвалі, не толькі ў Святланы Ціханаўскай, паўплываць, так? Адмовіць просто альбо пераканаць не размаўляць ні ў якім разе, ну наўрад ці. Уплесці свае інтарэсы, так, артыкуляваць, так. Пытанне просто зноў такі ў нармальнай камунікацыі, пытанне ў пэўным сэнсе прэтэнзіях на раўнапраўнае супрацоўніцтва альбо на супрацоўніцтва паводле узаемных інтарэсаў, а не просто спроба банальна ці подстроиться под кагосьці у фармаце чего извольце, альбо наадварот паспрабаваць быць самым хітрым, паспрабаваць намахаць свайго партнёра. Калі няма вось гэтых двух чыннікаў, дамовіцца заўсёды можна. Гэта не так лёгка, гэта цяжкавата, але можна. Тым не меней, гэтае лета першая актывізацыя, ну першую чаргу на пачатковым этапе гэта працэсу ўнутры беларускай дыяспоры. Вельмі моцна. А другое, ну, украінскае поле асобна, манаваць беларуская арганізацыя ў украінскім поле. Трэцяе гэта перамоўныя трэкі з Беларусю. Хутчэй за ўсё да канца верасня праявяцца прынамсі два вот менавіта публічных, апроч амерыканскага, якія пакуль сказаць не магу, но верагодна за ўсё польскі, яшчэ адзін з. Тут можа быць літоўскі, можа быць французскі, можа быць нямецкі. Можа чарговы раз актывізацца ці Аўстрыі, ці Швейцарыі, ну, адным словам паглядзім. Але яшчэ парачка перамоўных трэкаў. Яшчэ раз, гэта, на жаль, не азначае дэмакратызацыі. Гэта азначае проста ў нечым спроба зразумець, што рабіць Беларусю. Спроба нейкі артыкуляваць свае прэтэнзіі, і адпаведна будзе спроба рэакцыі Мінску. Дзесьці будуць ісці на кантакт, дзесьці будуць сам падвышаць ставку. З пункту гледжання Украіны, я думаю, што вельмі жорстка рэзка рыторыка пратрымаецца дзесьці да канца ліпеня, пачатку жніўня. І пасля гэтага, калі Беларусь не уцягнецца больш у супрацоўніцтва з Расіяй у вайсковай сферы, пасля гэтага будзе, ну, аналогія польскага трэку. То бишь дайшлі да нейкай мяжы, потым пачалі размаўляць. Ну, неяк так. То, што хацеў вам сказаць. Теперь будем отказывать на пытанне потихоньку. Так, читаю на украинских пабликах заголовки кшталту Путин дотиснул Луку, а цісне на яго Путин. Ці не дапамагаюць санкцыі з гэтаму ціску, калі ён ёсць. Ну, давайте так, санкцыі Еўрапейскага Саюза, яны дакладней тое, што Беларусь загнана у такі санкцыйны капкан і ёсць толькі ўсходні вектор развіцця, ну гэта, я казаў даўна, гэта Пуціну дапамагае павялічыць свой уплыў. Тое, што спрабуюць зрабіць амерыканцы праз калейку, разблакаваць лагістыку экспарта. З аднаго боку, так, гэта пытанне, што як это Лукашенко выскоквае з-пад санкцый, але я хочу нагадаць адну рэч. Забарона на транзіт калійных угнаенняў праз Украіну, праз частку іншых краінаў,
не санкцыі не купляць, а забарона на транзіт, яны былі ўведзеныя ў 22 годзе пасля агрэсіі. Далей здарылася вельмі цікавая сітуацыя. Датычна расійскіх угнаенняў, я ўжо пра гэта казаў, у 22 годзе падчас зернавой сделкі была прынята General License, генеральная ліцэнзія казначействам Злучаных Штатаў Амерыкі, і расійскія ўгнаенні вызвалены з-пад дзеяння амерыканскіх санкцый. І тэарэтычна таксама, дарэчы, яны могуць транзітавацца праз тэрыторыю ўкраіны. Беларускія не. Узнікае пытанне, так а хто галоўны агрэсар? Другое пытанне, што чаму важна такая рэч, як у дадзеным выпадку экспартныя шляхі. Калі у цябе весь твой экспорт, усе краіны экспартна арыентаваны, калі твой экспорт лагістычна залежыць ад Расійскай Федэрацыі, гаварыць пра нейкі разварот ад Расіі і там еўрапейскі выбар ці дыялог адкрыты з Еўропы не выпадае. Таму што ў такім выпадку гэта не проста рука на горле, гэта петля, якую паступова паціскаюць з боку Расійскай Федэрацыі. Такі сабе павадок. І адпаведна, альбо ты даеш поле для манеўра і глядзіш, ці яны гэтым карыстаюцца, маю на ўвазе уладу Менску. Ну, альбо гэты павадок будзе далей. Таму дэкларацыя, што вот па кааліцыі ні ў якім разе нельга там запускаць, ну прашу прабачэння, гэта, на маю думку, гэта звыш неразумная, калі не сказаць ідыёцкая ідэя. Пытанне проста санкцыйнага ціску, ты адпускаеш, уводзіш, уводзіш. І ты проста калі адпусціў, ты глядзіш, як рэагуюць. Ага, зрэагавалі, окей, далей тады гаворым, магчыма, на некую яшчэ палёгку. Не зрэагавалі, націснулі на нова. Пры гэтым тое, што адпусці па адным накірунку, не выключае, скажем так, узмацнення ціску па іншых. Яшчэ раз, гэта пытанне зноў-такі дынамікі, гэта пытанне розуму, ацэнкі рызыкаў. Ці можа Лука пайсці на манеру Маннергейма, калі Пуцін захоча ўжыць ядерную зброю з Беларусі, наколькі Лука суб'ектны? Калі Пуцін захоча ўжыць ядерную зброю, ну, па-першае, яе трэба завесці ў Беларусь, што яе хутчэйся няма. Вось. Але Пуцін будзе казаць, што на ёсць, так, ён можа паспрабаваць завесці, можа паспрабаваць ужыць. Вот наконт ядернай зброі, калі у Пуціна так паедуць катушкі, то думкі Лукашэнкі яго будуць мала цікавіць. Лукашенко можа тэарэтычна паспрабаваць ці кагосьці папярэдзіць штосьці зрабіць, але ці можа, не ведаю. У выпадку, калі сітуацыя з вайной у Расіі будзе пагаршацца так з тымі тэмпамі, як яна пагаршаецца ў пачатку 26 году, ну, ці можа Лукашенко зрабіць манеўр Маннергейма альбо, скажем так, мастацкі пераварот у паветры, да не праблема. Ён не раз такое рабіў. Але яшчэ раз, у момант, калі Расія будзе слабой. Пасля сказаць, то я же ничего, всегда Украину любил, я вообще европеец. Была Тихановская ў Армении, прыемна, але незразумела, ці даць гэта нейкі эфект. Ну, слухайце, любы эфект гэта ўжо будзе глядзецца, ну, умоўна кажучы, праз некалькі месяцаў. Ігор, вы шмат кажаш, што нам трэба дамаўляцца адно з адных. А у вас ёсць опыт дыскусій з лукашыстамі ці рускамірцамі, хай і до 20-22 года, причем не онлайн, а на живую? Ну, давайте так. Я думаю, прыадкрыю секрет. Займаўся ў Беларусі і рэгіянальным развіццём, напрыклад, з мясцовымі ўладамі і ў баранавічах, там і Менскай вобласці. Мы цудоўна знаходзілі агульную мову на тэму развіцця рэгіёна, што зрабіць для рэгіёна. Пры гэтым людзі цудоўна ведалі, што дамовіцца са мной па палітычных пытаннях немагчыма. Ці былі кантакты, скажем так, па нармальных пытаннях, вот момент, калі быў момент, назовем так, пацяплення адносінаў Беларусі і Украіны, гэта з 17-18 года, натуральна былі кантакты, у тым ліку і прадстаўнікамі амбасады, і прыязджалі і прасілі сустрэчы са мной, калі ж працаваў інстытуце будучыні, дэлегацыі Інстытута стратэгічных даследаванняў, які Лукашэнкам створаны, сустракаліся, размаўлялі. Вось. Нават людзі націкалі, што верніш Беларусь, мы ўсё прасцім. Ой, я не настолькі дурны. Ну вось, таму неяк так. Калі гэта гаворка пра пошук інтарэсаў і пошук
рэчы, якія робяць Беларусь як дзяржаву мацнейшай, не рэжым, Беларусь як дзяржаву, мы размаўляць можам. Калі гэта гаворка проста, што для кагосьці з там з палітыкаў аднаго давайте зрабіце мне хорошо, а няхай все астатнія локці кусаюць, ну даруйце, калі ласка, я ў такія гульні не гуляю. Ось я уже не раз казаў шмат каму, што палітычных амбіцый у беларускім полі я не маю. Наехаўшы расейцы могуць стаць праблемай, ці інтэрнэт перабольшвае пагрозу. Давайте так. Першае. Я вельмі рэкамендую, была такая кніга ў 18 годзе «Панять беларусаў». Гэта расійскія сацыолагі выпусцілі. Там яны праводзілі купу глубінак па Беларусі. У чым была праблема? Гэта сацыялогія наконт інтэграцыі. Калі браць паверхнаснае пытанне, ці вы за інтэграцыю з Расійскай Федэрацыі? Ну, заўсёды больш за 60% Беларусь адказвала так. Ці вы за одну дзяржаву? Вот калі пачыналі даваць больш глубокі адказ, там сумесная канстытуцыя, сумесныя падаткі і так далей, то гэты ўзровень ён імкліва падаў. Прычым падаў да адназначнай лічбы 5, 7, 9%. І от расейцы вельмі доўга не маглі гэта зразумець, і каб зразумець гэты феномен, было некалькі групаў, скажем так, расійскіх сацыолагаў. Вот адна з іх, там муж і жонка, яны напісалі ў выніку кнігу «Панять беларусаў». Яны звярнулі ўвагу на адзін вельмі цікавы феномен. Беларусь мае пастаянны станоўчы прырост міграцыйны з Расійскай Федэрацыі. Пры гэтым на момант абвяшчэння незалежнасці тых, хто называў сябе расейцамі, было каля 12%. Зараз менш за 9%. Сэнс які, што пастаянна быццам бы прыязджаюць, але праз пэўны час яны пачынаюць называць сябе мясцовымі, нават некаторыя пачынаюць называць сабе ледзьве не беларусамі. Гэта такая себе не нацыянальная, я б сказаў, культурная асіміляцыя. На жаль, з пункту гледжання ідэяў, гэта людзі, значная частка з іх, яны застаюцца рускамерцамі. Але далёка не ўсе. Вось, таму небяспека ёсць, але гэта небяспека, яна выражаецца, напрыклад, калі браць электаральнае поле, наколькі можа вырасці умоўна такая ярка прарасійская партыя, гэта 10, 12, ну 15%. Але гэта праблема ў выпадку свабодных выбараў, таму што гэта дакладна фракцыя ў парламенце. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, який зараз тренд до зміни пропорцій прошарки білорусів національно свідомі, ватні? Найновше дослідження, бачу, це інституту Еберта 24-го року. Ні, не 24-го, було в 25-му році. Давайте так, якщо знайду, я скину на це, скажімо так, посилання на наступному стрімі, або, може бути навіть відео запишу, тому що там цікаві цифри. Ну, сенс, якщо коротко, те, що назвали свідомими от цю групу, вона змісно не зростає, там дуже таке повільне зростання. А трагедія Лукашенки – те, що зменшується група того, що називається радянськими білорусами. Це от, якщо брати цінностну базу, то це от цінностна база електорату Лукашенка. Ця група, вона зменшується, зараз вона, якщо там не помиляюся, менше 30%. От ватні або проросійські, там дуже невелика група в межах 7%. Вона залишається стабільно. До речі, ці дослідження, що робили білоруська ідентичність, що спонсував і має надію буде давати на це гроші фонд Еберта, вони фіксують от саме цей факт, що чисельність умовно проросійських, вона не зростає, навіть не зважаючи на те, що через є додатний міграційний прирост в Білорусі. Тихановська – це та, що казала мудрий Путін. Так, зараз вже кажуть, що він не мудрий. Ні, про Путіна казала інше, перепрошую. Про Путіна казала Колєснікова, якщо не помиляюся, або Цепкала. Але тоді вони були одною групою. Так, як не прозвучало, коли Зеленський сказав, що Лука хотів, як президент Білорусі зустрівся в Києві.
с президентом Украины, там, давайте так, вот, там приехала Тихановская. Я вельмі рэкамендую яшчэ раз паглядзець вось гэты жарт прэзідэнта Украіны. Вельмі рэкамендую і разабраць даслоўна. Разумееце, Зеленскі, як бы там не было, але некалькі дзесяткаў год гісторыі коміку, у тым ліку з палітычнай сацірай, ён у жартах умее падбіраць выразы, каб з аднаго боку гэта гучала максімальна востра, каб кожен зразумеў по-свойму, але пры гэтым не сказаць адназначна. Таму з пункту гледжання жарта окей. Але ўспрымаць жарт нават з трыбуны падчас выступу за афіцыйны прыём окей. Кожнаму сваё. Ужо трэба за 6 год вызначацца, хто прадстаўляе Беларусь, бо гэты срач будзе вечны. Я прашу прабачэння, а што замінае, чаму мусіць быць нейкі адзін царь бацюшка, там хтосьці адзін прадстаўнік? Чаму розныя групы не могуць, умоўна кажучы, прадстаўляць свае інтарэсы, і чаму розныя групы не могуць дамовіцца між сабою, каб ключавыя нейкія тэзы падтрымліваць разам? Так, як робіцца ў іншых краінах. І гэта якраз такі адна, скажем так, адна з тэмаў, якую я пастаянна закідаю як прэтэнзію альбо як падставу для крытыкі дзейнасці офіса Святланы Ціхановскай. Гэта замест спробы выбудаваць сетку гарызантальных кантактаў родных, спроба адбудаваць пірамідальную структуру, вельмі жорсткую пірамідальную структуру. Ну, прашу прабачэння, калі ты будуеш другога Лукашенко с меньшими ресурсами заўсёды прайграе Лукашенко с большими ресурсами. Так, перепрошую. Так, уже пошла дискуссия по сапраўдных ватных. Так. В Беларуси больше всего ненавидит диктатора и его оточения. Ну, так. Прывітанне, Ігор, ваш інстытут з офіса грошы не прыносілі, пра Ярмака ні слова. Наколькі гэта верагодна, што гісторыя з ім раскручыцца, каб адказаць Украіне о дапамозе са стараны захада? Слухайце, ну, калі вы сочыце, з інстытута будучыні сышоў ужо больш за 1,5 гады таму, я спакойна раблю бізнес на палітычнай аналітыцы, скажем так, і працую сам на сябе. Таму хто куды што заносіў, не ведаю. Момант, калі я працаваў, ну, звярнуцца маглі, але проста каманда, якая на той момант працавала, гэта былі самадастатковыя эксперты і аналітыкі, і большая частка она бы просто паслала за такую, скажем так, выпадку, каб агучылі такую просьбу. Яшчэ раз, як зараз, я не ведаю. На той момант, калі я працаваў, я магу сказаць за калегу, з кім працаваў, што, ну, хутчэй усё гэта было б, пашлі б вы на. Таму што мы працавалі падчас розных палітычных кампаній, розных ператрубацый, да, натуральна, што шмат каму хацелось бы, але хацелось бы, маглось бы, гэта розная рэч. Пра Ярмака я, ну, паглядзіце маё відэо, я спакойненька пра гэта кажу. Так, поехали. Зараз. Папа. Консенсус может быть незалежна ад Беларусі, а зараз незалежнасць вялікая праблема. Сумняваюся, што лукашысты хочуць згарэць у ядзерным полымі з Пуціна. Ну, гэта адзін з варыянтаў, адна з кропак зборкі, таму што так, незалежнасць Беларусі гэта з'яўляецца кропкай нацыянальнага кансенсуса. За Шегельскім сувязь падтрымаць разашываўся ў Трампе, а то час выбора прэзідэнта США ад яго нічога не чутна. Сувязь падтрымліваем, я думаю, што праз месяц-паўтары
Нават які-нибудь стрімчик забабахаем разом. Апошняе, што я чула пра Шыгельскага, он сам казаў на якім стрыме, што хварэе менавіта. Таму дайце чалавеку разабрацца са здароўем, пасля будзем, скажем так. Што цяпер з палком Каліновскага, памятаеш, які казаў, што будуць адукацыю палітычную набываць. Частку ВРУ спрабаваў, скажем так, прасунуць на профільныя курсы, паглядзім, калі ад мяне то, што я спрабаваў зрабіць. Пару чалавек скончыла. Я думаю, што будзем працягваць гэты працэс, але пытанне не толькі сваім палком, а ў першую чаргу з ветэранамі палка, каб яны ўсё ж такі стварылі і пачалі актыўна працаваць якраз такі у грамадскай арганізацыі або грамадская палітычная, якая існуе паралельна з палком. Бо проста сам полк, які ваюе і змешваць і палітычную і такую дзейнасць не, але каб людзі, якія ведалі, што пасля палка той, хто хоча пайсці ў палітыку, вось ёсць свая структура са сваіх людзей, ты разумееш, гэта тое, што трэба зрабіць, наколькі я разумею, вось гэты рух каліноўцы паціхеньку ствараюць, набірае абароты. Калі будзе рэзкая актывізацыя, ну, спадзяюся, што яна будзе, ну, маю надзею, што таксама вось за гэты палітычны сезон яны заявяць пра сябе. Так, ну што ж, спадарства, быццам бы на ўсе пытанні адказаў. Слухайце, дзякуй за тое, што глядзелі. Традыцыйна не верце не даму майму слову, праверяйце, пераправяйце кожную тэзу, прапускайце праз сябе, таму што верыць на слова гэта адмаўляць сабе ў праве думаць уласнай галавой. Я вельмі хачу, каб моя аўдыторыя якраз такі адрознівалась тым, што яна складаецца з людзей, якія думаюць, якія проста так не пагаджаюцца, якія ўмеюць спрачацца і любяць спрачацца, і адпаведна з людзей, якіх вельмі цяжка падмануць як у жыцці, так і ў нейкіх палітычных працэсах. Гэта я вельмі моцна зычу кожнаму з вас. Таму дзякуй, што глядзелі, адпаведна не верце, праверяйце, пераправяйце, думайце уласнай галавой. Памагае мяне. Вось гэта падтрымка дапамагае мне раз за разам, скажем так, працягваць далей. Таму, што сказаць, на гэтым буду завяршаць. Радасці, шчасця, удачы, мірнага неба над галавой. Усяго найлепшага.